Сёлета спаўняецца 35 гадоў, як Евгеній Уладзіміровіч Батароў працуе ў Альхоўскай сярэдняй школе. 32 гады ён пераступаў парог гэтай школы ў якасці яе дырэктара. А ўвогуле педагагічны стаж Евгенія Уладзіміровича складае 52 гады. У Альхоўцы ён на кожным кроку, у тым ліку ў школе, сустракае сваіх былых вучняў. І яны нязменна дзякуюць свайму настаўніку не толькі за ўрокі гісторыі, а найперш за ўрокі жыцця. З вялікім захапленнем Евген Уладзіміровіч заўсёды адносіцца да той працы, якая тут, у нас, у нашым пасёлку, у нашай вёсцы. Заўсёды, калі праходзяць летнікі фізікаў на беразе нашай рэчкі, Евген Уладзіміровіч прымае актыўны ўдзел. Я ведаю, наколькі яго паважаюць кіраўнікі, Нікалай Іванавіч Запруцкі і іншыя паважаныя людзі ў нашай рэспубліцы. Ну, увогуле, я вельмі задаволена, што лёс у гэтым жыцці мяне звёў з такім цудоўным чалавекам. На самой справе, это цудоўны чалавек, это настаўнік па ўсяму жыццю. Для ўсіх настаўнікаў нашай школы, і я бяру адказнасць на сябе за гэта сказаць, ён па сённяшні дзень яўляецца дырэктарам, нашым любімым дырэктарам нашай школы. Ну і хочацца закончыць такімі цудоўнымі словамі. Пакінуць пасля сябе на зямлі след – гэта сапраўдная мара чалавека. Я думаю, што ў Евгена Уладзіміровича гэта атрымалася. Хочацца пажадаць яму здароўя, поспехаў, каб яго радавалі яго любімыя ўнучкі, дачушка, і каб надалей мы мелі шчасце працаваць разам у сваім жыцці. Мне вельмі пашанцавала. Таму што мая вузенькая сцяжыначка ідзе побач з шырокім жыццёвым шляхам Евгена Уладзіміровича, гэтага цудоўнага чалавека. Упершыню я сустрэлася з ім, калі была яшчэ зусім маленькая, і пазнаёмілася з ім як з клапатлівым бацькам сваёй сяброўкі Таццяны. Потым ён прадстаў перада мной сур'ёзным дырэктарам, вельмі цікавым настаўнікам гісторыі і вельмі таленавітым трэнерам нават нашай валейбольнай зборнай каманды. Прычым здарылася так, што ён дапамог нам, нашай школьнай камандзе ўпершыню заняць першае месца на раённых спаборніцтвах па валейболу. І мы паехалі ў Гродна. Ну, акрамя гэтага, лёс склаўся так, што менавіта ён першы дапамагаў, даваў мне парады, як маладой настаўніцы, калі я прыйшла працаваць у нашу школу. Першыя слёзы радасці ад першых поспехаў, ну, няўдачы нейкія, таксама звязаны з імем Евгена Уладзіміровича. Евген Уладзіміровіч з'яўляецца для мяне прыкладам. Прыкладам праз усё жыццё. Ён прыклад вельмі добрага чалавека, інтэлігентнага настаўніка, мудрага кіраўніка, сапраўднага сябры, ну, вядома, клапатлівага мужа, бацькі, дзядулі. Ну і самае галоўнае, гэта чалавек з вялікай літары для мяне. Нават пасля выхаду на пенсію Евгений Владимирович не пакінуў школу. Зараз ён працуе тут настаўнікам працоўнага навучання і выкладае да прызыўную падрыхтоўку. Евгений Владимирович стаў, па сутнасці, пачынальнікам педагагічнай дынастыі. Адзіная дачка Чабатаровых, Таццяна Евгеновна Карнелік, выкладае інфарматыку ў Астравецкай гімназіі нумар 1. У наступным годзе заканчвае школу старэйшая ўнучка Насця. Ксенія вучыцца ў 4 класе. Магчыма, нехта з дзяўчынак захоча прадоўжыць сямейную справу. Я работаю учителем информатики уже 20 лет. Об этой профессии я знаю не понаслышке. Можно сказать, что в этой профессии я выросла, потому что мои родители – педагоги. Мой папа, моя мама – учитель начальных классов. Она сейчас на пенсии. Папа – учитель истории. Он тоже пенсионер, но еще немного продолжает работать. Наверное, сложившиеся обстоятельства и повлияли на мой профессиональный выбор. Несмотря на то, что профессия учителя предполагает много работы дома и, ну, можно сказать, ненормированный рабочий график, мой отец всегда уделял внимание своей семье. Он всегда находил время, чтобы общаться. Еще, когда я працавал у іншой школе, я ведаю Евгения Уладзіміровича, як знакамітого на весь район дырэктара Альхоўскай сярэдняй школы. І таму вельмі рады, што мне давялося з ім працаваць зараз апошнюю вось ужо 5 гадоў. Заўсёды мне могуць пазайздросціць іншыя дырэктары школ, таму што ў мяне заўсёды перад вачыма ёсць прыклад
якім павінен быць сапраўдны дырэктар школы, інтэлігентны, спакойны, разумны, разважлівы, які паважае настаўнікаў і якого паважаюць заўсёды настаўнікі тыя, з якімі ён працаваў бок а бок многія гады. У Евгенія Владимировича шмат захапленняў. Ён многа чытае, штодзённа на яго стол кладзецца 100 перыёдыкі, на першым месцы сярод газет «Астравецкая праўда». Акрамя таго, ён заўзяты аматар прыроды, любіць рэчку, лес і ўмее карыстацца іх багаццем. Ён удалы рыбак і заўзяты грыбнік. Мы пацікавіліся ў Евгенія Владимировича, у чым жа заключаецца простае шчасце людское, пра якое ўсе так мараць і якога ўсім жадаюць. Вы ведаеце, кожны чалавек шчасце разумее, напэўна, па-свойму. І ехаць у далёкія заморскія краіны ў пошуках нейкага прызрачнага шчасця, я лічу, гэта напрасная праца. Я лічу, шчасце – это быць патрэбным людзям. Шчасце я бачу ў сваіх вучнях, ў сваёй сям'е. Шчасце – это когда мирное небо над головой. Счастье – это когда ты поважаешь людей, и люди тебе поважают. Счастье – это когда выйдешь на природу и отрымлешь такую осолоду от родных мерстин. Вот. И, наконец, счастье – это когда у тебя в жизни, в житті, на твоім шляху сустракаюцца людзі, а іх большасць, якія заўсёды помняць цябе, якія ты паважаеш, і яны цябе паважаюць. Вось у такое шчасце. Па-моему, шчасце – это быць карысным людзям і помняць аб людзях. І тады будзе поўнае шчасце.